У нашым раёне сітуацыя з беспрацоўем востра не стаіць, аднак людзі, якія не маюць пастаяннага месца занятасці, усё ж і ёсць, як і годны пералік вакансій для шклаўчан. А тым, хто застаўся без заробку, але прадпрымальны, могуць прапанаваць адкрыць свой бізнес. Як гэта зрабіць беспрацоўнаму, глядзіце далей. На сённяшні дзень у нашым раёне сталага месца працы не маюць 48 чалавек. Для таго, каб дапамагчы працаўладкавацца, Управленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама прапануе ім вакансіі, якія маюцца ў розных арганізацыях і на прадпрыемствах. Праводзіць кірмашы вакансій, а таксама прапануе атрымаць субсідыі для адкрыцця сваёй справы, але толькі пры ўмове выканання некалькіх абавязкаў. Субсидия выдается безработным, которые официально зарегистрированы в центре занятости. В принципе, да, любому безработному, но для этого он должен написать бизнес-план с экономическим обоснованием своего вида деятельности и в дальнейшем отчитаться о целевом использовании предоставленных средств и не ликвидироваться в течение года, платить налоги. Сама сума субсідыі залежыць ад таго, дзе зарэгістраваны беспрацоўны. Калі ў горадзе, то ён можа разлічваць на 11 бюджэтаў пражытковага мінімуму. Калі ў вёсцы, то на 15. На сегодняшний день выдано 3 субсидии безработным. Это, значит, пожелали безработные заниматься торговлей и 2 субсидии организации строительных работ. Для таго, каб атрымаць субсідыю, трэба валодаць так званай дзелавой жылкай і здольнасцю ўтрымліваць бізнес на плаву. Менавіта такая Ольга Скуратович. Апынуўшыся без працы, жанчына спачатку хацела ўладкавацца педагогам, але потым вырашыла выканаць мару і адкрыла, дзякуючы субсідыі, невялікую швейную майстэрню. За эти деньги, за эти средства я смогла приобрести швейное оборудование, раскроенный стол, шкафы. Ну, я думаю, что она мне очень помогла, потому что своя у меня была машинка только и утюжельная доска. А сейчас как у вас дела? Сейчас хорошо. Хорошо, я работаю, у меня есть клиенты, ну, они с каждым днем увеличиваются, ну, я довольна. Міністэрства па падатках і зборах таксама ідзе беспрацоўным насустрач і дае ім магчымасць хутка заняцца ўласным бізнесам у некалькіх відах дзейнасці. Издан указ президента Республики Беларусь номер 337 о регулировании деятельности физических лиц. Данным указом дополнены виды деятельности, при которых физические лица имеют право заниматься без регистрации индивидуального предпринимателя. Данные виды деятельности не требуют государственной регистрации в качестве ИП, не влекут за собой предоставление финансовой, бухгалтерской, а также финансовой отчетности. Для осуществления данных видов деятельности физические лица по месту регистрации имеют право обратиться в налоговый орган по месту постановки на учет. После того, как физическое лицо заявило о том, что будет осуществлять данную деятельность, он уплачивает единый налог с физических лиц индивидуального предпринимателя, который уплачивается за месяц до начала осуществления деятельности, предоставляет квитанцию об уплате. Данную квитанцию инспектор расшифровывает, и, пожалуйста, можно заниматься данным видом деятельности без всяких дополнительных нагрузок. Да такіх відаў дзейнасці можна аднесці працы па аздобе памяшканняў, цырульні і манікюрныя паслугі і іншае. З поўным іх пералікам можна азнаёміцца ва ўказе і вырашэнне абласнога савета дэпутатаў ад 11 кастрычніка 2017 года, нумар 34. І калі вы не працуеце, але цвёрда вырашылі адкрыць і развіваць сваю справу, то смела імкніцеся, старайцеся і ўсё абавязкова атрымаецца.